этими словами книги Апокалипсиса, опошли книги Святого Писания, розпочинаємо сьогоднішню святу Імшу у вігілію урочистості Христа Володаря Сусєду. Эту святую Імшу я обзорую у інтенції поміру, просячи ніжного життя у володарстві у Воскресного Христа Володаря для Івана Кунівка, для Юзефа Гарковика, для Катажини, Казимира, Яна, Роні, Марти, для Філіпович Марії, четвертая Катарина, Василя Смерти, для Анета Вячеслава, Часлава Урбана, усіх померов, всех его Филипповичев и Урбана. Как мы плотно могли увидеть, что эти встречи с Иисусом Христом, які володарять і приходять до нас, що забрався Евхаристії, перепросим на початку Бога за усі наші гріхи. Сподіваюся, Богу всім і вам, брати і сестри, що прощення вірить, думає словом, сильно і незбавно. И отпустивши нам грехи, это даже вся вечно.
Стане послання святого апостола Павла до Колосян. Брати, ми дякуємо Богу Ісусу, який покликав нас на учебу у спадщині святих, який визволив нас з-під влади темної і привів у владарського милованого Сина Свого, у якій ми маємо відкуплення і відпущення гріхів. Він з'являється образом явачного Бога, першородним всепрочасного створення, бо Він було створено все, що на небесах і на землі, бачне і небачне, чи трони, чи панування, чи начальство, чи влади, ущо з Його і для Його створено. Він є сильніше всього, і все тримає своїм. Він глава тіла, це значить костьола. Він початок, першородний жінок, та в ньому вообще имел большинство. Господовалось на Иисус, как бы что вся полнота, и как друзья Бог примирить с тобою все, и со мною небесное, усталевавший мир, раскрою его душа. Это слово Божие.
осуждены на тое самое. Мы осуждены справедливо. Вот за то, что сравнили открытие. И он же ничего совершенно сравнил. И сказал: если узгадайте некоторые крыши свое владание. Если сказал я, соправды Господи, сегодня же будешь со мною в раю. Мы с вами живем у республики. Это такая форма влады, коли країною влады з'являється сам народ. Форма правления демократии. Народ осуществляет власть, выбираючи своих представников як керівників. Есть іншие формы, и сегодня, хоть мы с ними можем и часто стыкаемся, можем и шмат країн, які мають іншие формы керования, влады, они есть так само країни, где до этого часу заховывается монархия, где один человек, король, володарь над этим народом, над країной, конечно, шмат где полномочия монархов, обмешаваны, они, в принципе, мы добро уявляем истории, не только из истории, бывает так само, что король – это точно надежды, она не обмежеванной влады. Это володар, это керовник, это первый, самый знакомитый, самый могутный человек в Украине. И тут певный парадокс, такое просто немагчыма сабе уявіць. Едуць на крыжы, а над ім надпіс «Король». Які ж гэта король прыбіты да крыжа? Крыж гэта шыбеніца, павешаны чалавек і надпіс «Король», ягоная віна ў тым, што ён король. Валадарства маё незбежна свеце, казаў Езус Пілату, калі той распытваў яго, ці ты король, які ты король. Так, Езус паходзіў з роду Давіда. Чулі сёння ў першым чытанні, як Давіда далёк напротка Езуса Христа дядулю намасцілі на короля у Героде, каб ён быў кіраўніком Ізраіля. І гэты час, калі Давід панаваў над выбраным народам, лічыцца, таким залатым векам, калі ўсё было добра, калі народ меў такого цудоўнага, такого павожнага кіраўніка. Але і тады таксама здараліся катаклізмы, вялікі мор быў у часы караля Давіда, здараліся войны, і Давід не быў узорным дасканалым чалавекам. Гэты пануты 51-й псалм, у якім Давід вызнае сваю віну, каецца па ўчыненым граху, забойства і чужалоўства. Ён не быў дасканалым чалавекам, хоць і быў кіраўніком народа, але быў выбраны Богом, такім, якім ён быў, недасканалым, для того, каб
Давид был сапраўдным королем. Иисус был вандроўным наставником, и он не имел реальной улады. Только духовный авторитет, яким наставлял, учил, дивился тех, кто слухал его, откуда его это? Якую уладу это такое считается у его книжники, когда он выгонял злых духов, когда он учил апостолов, родил для тех, кто мает уладу, духовную уладу, прежде всего. Наш Бог, якого мы бачим на крижі, Ісус Христос, король сусвету. Его влада не такая, как у земных керовников и володаров. Его влада духовная, якая грунтуется не на насилии. Любая мирная влада, державная и так далее, грунтуется на страхе, на насилии, на примусе, часто на манипуляциях. Влада Христа зовсім не такая. Этой влады ніяким чином не обмежовує свободний вибір чоловіка, який може або прийняти Христа як свого володаря, або откинуть його, не подпорядковываючись гэтым Божьим заповедям, якія не обмежовують чоловіка, а ведуть його до щастя, до сапраўднай свободы. Чуя Давида помазали, намастили на короля. Это такие обрывки, какие сегодня отбываются, когда узыходит монарх на свой трон, на посад. Навышаюць алеі. Кожны з нас падчас росту быў намашчаны гэтым святым алеем хрызмам. Такім чынам усе мы былі далучаныя да валадарства Ісуса Христа, якое пачынаецца ўжо тут, на зямлі, хоць, як кажа Ісус, валадарства маё не будзе свет, але ўжо пачынаецца тут, у нашем штодзённым жыцці. І ўсе мы праз гэтае памазанне, праз намашчэнне святым алеем падчас росту наедзем да гэтага валадарства больш за тое. Кожны з нас разам з Христом пакліканы валадарыць. Валадарыць над сабою, валадарыць над сваімі слабасцямі, недасканаласцямі. Калі просім штодзённа у малітве, Отче наш, якой нас навчыў сам Ісус Христос, мы кажам, прыйдзі валадарства Тваё. І гэтае валадарства, яно прыходзіць не звонку. Яно будуецца перш за ўсё ў сэрцы кожнага з нас. Калі кажам, прыйдзі валадарства Тваё, просім, каб Бог будаваў яго ў нашых душах, каб гэтае валадарства станавілася ўсё больш моцным. Валадарства, дзе асноўны закон — гэта любоў, дзе улада — гэта улада поўная любові Бога, які з'яўляецца адзіным сапраўдным валадаром гэтага свету, таму што ён яго стварыў, ён ім кіруе, ён падтрымлівае яго існаванне. І хоць часам у гэтым знікаюць у нас сумневы, калі бачым столькі зла і справядлівасці ў свеце, але ж мы верым, як хрысціяне, жывём надзею, як пілігрымы надзею ў гэтым юбілейным годзе і доме, што ўрэшце прыйдзе Божае валадарства. Валадарства любові, дабрыні, справядлівасці і супакою. Няхай жа гэтае валадарства будуецца ў нашых сэрцах, каб столы
давали от разных знаний, как поширали это володарство Божьей любовью. И один сопроводил, яно принцип это володарство, якое на крыше Иисус Христос устаревал, проявивший властную кровь, не про насилие, не про религию, не про войны, але про свое главное житье, отдательное за избавление света. Прийти володарство свое плане, вызнать нашу веру, веру в единого Бога, а избавься от праведных неба и земли, устава вашего не вашего, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего,
помилуй всем и помешал, и урванов, святых просим. Молимся за нас самих, за правых колян, как не обидишь на тяжкости, мы закладываем мощную веру, надею и любовь, святых просим. Боже, скажите, неба и земли, Боже, всех людей собрать в своей благодатной любовь, выслушай молитвы Твоего Господа и души, как мы в нем назовете, что поширение Твоего благодатного уж есть правда Христа, Павла наша.
Адьявол оторвать свет, вселяет на пользу. Распрыгнул Христом крылья, а Его вышел всемогущий, уедности слуга Бога, вся пошла и хвала, радуйся, и веришь Памятуешь заветные заповеди и Божье наставление нарушенное, а теперь всяко слава. Да положи нам милосердности Твоей, какой правосудие Божия страхуй, какова вселенная и страхуй, что как исполнение счастливой Твоей, слава наша, Иисуса Христа. Они не слышат. Ты сказал апостолам Твоим, что плохой покидаю вас, что плохой мой даю вас. Просим, не сложай на грехи наши, веру костюма Твоего, и пусть он скажет, воду Твою воли, а до греха, что покой мы Иисус, светишь веша, вода, и вечная, что покой Павла, это все, что будет с вами, и друга, и через нашу покою.
Дякую.